Кніга роду, раздзел 34. І выйшла аднойчы Дзіна, дачка, якую нарадзіла Лія Якубу, каб паглядзець на дачок таго краю. А калі яе ўбачыў Сіхэм, сын Гамора Гівея, князя той зямлі, закахаўся ў яе і выкраў і спаў з ёй, учыніўшы ёй гвалт. І зраслася душа яго з ёю, пакахаў ён дзяўчыну і прамаўляў да яе міла. І прасіў ён бацьку свайго Гамора: «Вазьмі гэту дзяўчыну для мяне за жонку». Калі Якуб пачуў, што Сіхэм згамбіў яго дачку Дзіну, а сыны яго былі занятыя прыстатку на выгане, ён нічога не сказаў, пакуль яны не вярнуліся. І калі Гамор, бацька Сіхэма, выбраўся да Якуба, каб з ім пагаварыць, вось сыны Якуба вярталіся з поля. І пачуўшы, што здарылася, засмуціліся і ўзлаваліся моцна, бо ганьбу зрабіў Ізраэлю і, згвалтаваўшы дачку Якуба, учыніў недазволенае. А Гамор сказаў ім: «Душа Сіхэма, сына майго, прыгарнулася да дачкі вашай, дайце яму яе за жонку. Пасваячцеся з намі, дачок вашых выдавайце за нас, а дачок нашых вазьміце сабе. І будзем жыць разам з намі, зямля будзе для вас. Можаце на ёй жыць, рухацца вольна і купляць зямлю ва ўласнасць». Але Сіхэм сказаў таксама да бацькі і братоў яе: «Атрымаць бы мне толькі вашу згоду і дам, што запатрабуеце. Прызначце мне хоць бы найбольшы пасаг і дарунак, і я гатовы даць столькі, колькі скажаце. Толькі дайце мне дзяўчыну гэтую за жонку». Сыны Якуба адказвалі Сіхэму і яго бацьку Гамору падступна з прычыны згамбавання іх сястры: «Не можам мы зрабіць таго, што вы просіце, а даць сястру нашу за чалавека неабрэзанага, бо гэта было б нам ганьбай. У гэтым зможам мы пагадзіцца з вамі толькі тады, калі вы захочаце быць падобнымі да нас, калі кожны з мужчынскага полу ў вас будзе абрэзаны. Тады толькі аддадзім вам дачок нашых, а дачок вашых будзем браць сабе за жонак і будзем жыць разам з вамі і станемся адным народам. Калі не захочаце быць абрэзанымі, возьмем дачку нашу і пойдзем далей». Прапанова іх спадабалася Гамору і Сіхэму, сыну яго, і юнак не адклаў, каб адразу споўніць, што патрабавалася, бо моцна любіў дачку Якуба, а быў ён найбольш паважаны ў цэлым доме бацькі свайго. Дык, увайшоўшы ў браму горада, Гамор і Сіхэм, сын яго, так прамовілі да мужоў свайго горада: «Людзі гэтыя міралюбныя ў адносінах да нас. Хай жывуць на гэтай зямлі і вандруюць па ёй. Яна прасторная і шырокая для іх. Дачок іх будзем браць за жонак, а нашых ім будзем аддаваць. Пры той, аднак, умове тыя мужы змогуць прыйсці да пагаднення з намі, каб жыць разам і стацца адным народам, калі мы абрэжам нашых мужчын, пераймаючы звычай гэтага народа. Тады іх дробная і буйная жывёла і маёмасць будуць нашымі. Давайце толькі пагадзімся на гэта, і яны будуць жыць разам з намі». І згадзіліся ўсе, і абрэзаліся ўсе мужчыны, што выйшлі з брамы горада свайго. І вось на трэці дзень, калі пакутвалі яны ад вялікага болю, два сыны Якуба, Сімеон і Леві, браты Дзіны, схапіўшы мячы, упэўнена уварваліся ў горад і вымардавалі ўсіх мужчын. І забілі таксама Гамора і сына яго Сіхэма, і забралі Дзіну, сястру сваю, з дому Сіхэма. Сыны Якуба кінуліся да забітых і абрабавалі горад, каб адпомсціць за ганьбу. І забралі яны дробную і буйную жывёлу іх, і аслоў, ды ўсё, што ў горадзе і на палях было. І ўсю маёмасць, усіх дзяцей і жанчын забралі ў палон, разрабаваўшы ўсё, што было ў дамах. Тады Якуб сказаў Сімеону і Леві: «Устрывожылі вы мяне і зрабілі мяне ненавісным для хананеяў і феразеяў, жыхароў гэтай зямлі. Нас жа нямнога, а яны, сабраўшыся, нападуць на мяне, і буду знішчаны я і дом мой.
Яны адказалі: «А ці ж можна паводзіць сябе з сястрою нашай, як з блудніцаю?»